Вітаю всіх, дорогі сябри! Гэта одно з 33 відэа на 33 мовах, які я зрабіў сам, выкарыстоўваючы толькі машынныя перакладчыкі без дапамогі іншых людзей. 13 гадоў таму я ведаў толькі 3 мовы – рускую, англійскую, украінскую. Затым я пачаў развіваць мой уласны метад вывучэння замежных моў, які я называю добрамоў. Сёння я магу слухаць аўдыякнігі, лекцыі, навіны і глядзець ток-шоу і дакументальныя фільмы больш чым на 20 мовах. Мне спатрэбілася 15 гадоў, каб навучыцца слухаць мою першую замежную мову англійскую. Выкарыстоўваючы мой метад у цяперашнім выглядзе, я магу на працягу 3 месяцаў вывучыць такую мову як нямецкая, французская ці іспанская ад нуля да ўзроўню праслухоўвання простых аўдыякніг ці навін. У маіх будучых відэа я распавяду пра практычнае прымяненне маіх ідэй, але тут я хачу даць вам агульны агляд таго, чым мой метад адрозніваецца ад іншых. Найбольш важная мэта пры вывучэнні моў – навучыцца разумець на слых. Калі вы зможаце гэта рабіць, то нават пасля таго, як вы перастанеце вывучаць мову, вы яе ўсё роўна будзеце слухаць у вольны час з дапамогай MP3-плеера або глядзець відэа на інтэрнэце. І мова не толькі ніколі не забудзецца, але і працягне ўдасканальвацца практычна сама па сабе. Калі вы хочаце навучыцца слухаць, то вам трэба ведаць дзясяткі тысяч слоў. Ніякія асаблівыя трукі і хітрыкі не дапамогуць, калі вы не ведаеце дастаткова слоў. Але вывучыць іх не так складана, як многія думаюць. Іншыя метады альбо выбіраюць некалькі сотняў слоў і паліруюць іх да дасканаласці, ігнаруючы астатнія, альбо сцвярджаюць, што словы патрапяць у вашу памяць самі па сабе, калі вы будзеце проста пасіўна чытаць ці слухаць, не спрабуючы іх вывучаць знарок. Мая ідэя складаецца ў тым, каб знайсці залатую сярэдзіну паміж гэтымі крайнасцямі. Так, вам трэба вывучаць слова, але рабіць гэта трэба эфектыўна. Іх трэба вывучыць дастаткова добра для слухання, але нельга дазволіць сабе раскоша марнаваць занадта шмат часу на кожнае слово. Калі вы прабуеце ўспрымаць мову на слых і ў вас гэта не атрымліваецца, ёсць дзве магчымыя прычыны. Альбо ваш слоўнікавы запас занадта малы, альбо ваш вопыт праслухоўвання не з'яўляецца дастатковым. У першым выпадку трэба пабольш чытаць і вывучаць словы. У другім трэба пабольш слухаць. Каб адрозніць адно ад іншага, я вынайшаў параметр, які я назваў SNN – слоўна невядомае, і які заснаваны на працэнце незнаёмых слоў у тэксце. У пачатку вывучэння мовы мой SNN складае ад 2 до 5. Калі ён дасягае ўзроўню ад 50 до 70, я пачынаю слухаць першыя тэксты. SNN таксама падтрымлівае маю матывацыю, паколькі ў любы момант я магу аб'ектыўна ацаніць мае поспехі ў вывучэнні мовы. На пачатку я не слухаю нічога, акрамя песень і слоў з размаўляючых слоўнікаў. Я не раблю практыкаванне праслухоўвання, не слухаю спрошчаныя тэксты, не чытаю падчас або прама перад слуханнем, не чытаю ўслых і не выкарыстоўваю ніякія іншыя асаблівыя трукі. Калі я не ведаю дастаткова слоў, то ніякія хітрыкі і трукі не дапамогуць разумець на слых. А калі я ведаю дастаткова слоў, то ніякія асаблівыя трукі і не патрэбныя, і на іх не мае сэнсу марнаваць час. Адзіным выключэннем з гэтага былі пары фраз на 2 мовах, але нават гэта не абавязкова, і я слухаў іх толькі на некаторых маіх мовах. Нудную інфармацыю значна складаней запамінаць. Асновай майго метаду з'яўляецца чытанне рэальных цікавых тэкстаў і вывучэнне слоў з іх. Тэксты могуць быць любымі – кнігі, газеты, песні, навуковыя артыкулы, нават сацыяльныя сеткі. Усё, што цікава асабіста вам. Сам я выкарыстоўваў усё, уключаючы субтытры да фільмаў, літаратурныя творы, газеты, паведамленні ў сацыяльных сетках і гэтак далей. І нават сёння, калі вы напішаце мне каментар, я выпішу і вывучу ўсе скарыстаныя вамі словы, якія апынуцца для мяне новымі. Чым цікавей тэксты асабіста вам, тым лепш вы запомніце ўзятыя з іх словы. Акрамя таго, калі вы выбіраеце цікавыя для вас тэмы, то вы будзеце вывучаць менавіта тыя словы, якія адпавядаюць вашым інтарэсам. Пасля таго, як я выпісваю новыя словы, я вывучаю іх на працягу наступных некалькіх дзён, выкарыстоўваючы мае ўласныя метады запамінання. Гэта ключавая частка майго метаду, і я распавяду вам усе падрабязнасці ў маіх пазнейшых відэа. Пасля таго, як я растлумачу агульную філасофію майго метаду. Я не вывучаю мовы па табліцах і спісах. Я не запамінаю спісы кветак, лікаў, месяцаў і нават алфавіты. Усю гэтую інфармацыю я атрымліваю з рэальных тэкстаў. Я чытаю табліцы і спісы альбо тады, калі мне гэта сапраўды трэба, альбо калі я хачу арганізаваць і палепшыць веды, якія я ўжо атрымаў з чытання.
Я не раблю пісьмовыя практыкаванні з падручнікаў. Калі ў мяне з'яўляецца жаданне нешта напісаць, я пішу рэальныя лісты, каментары і паведамленні ў сацыяльных сетках, выкарыстоўваючы онлайн-перакладчыкі, правіла граматыкі і мой уласны вопыт, які я атрымаў ад чытання і праслухоўвання. Я звычайна не вывучаю граматычныя правілы на раннім этапе. Максімум чытаю уступныя артыкулы ў інтэрнэце ці праглядаю невялікую кніжку па граматыцы. Таму што пакуль у вас не набярэцца дастаткова асабістага вопыту ў чытанні і слуханні, граматыка будзе для вас нуднай, складанай для запамінання і можа выклікаць расчараванне ў вывучэнні мовы. Я пачынаю сур'ёзна чытаць граматыку толькі тады, калі ведаю амаль усе словы ў прыкладах, прыведзеных у кнігах па граматыцы. Калі я не магу знайсці дастаткова добрую кнігу па граматыцы, то я выкарыстоўваю падручнікі. Я гэта раблю таксама на познім этапе вывучэння, калі я ўжо ведаю ў іх амаль усе словы, таму што на гэтым узроўні я магу хутка прачытаць тэксты, дыялогі і прыклады і засяродзіцца на граматычных правілах. Я не вывучаю словы па картках, запісных кніжках або спісах распаўсюджаных слоў. Усе словы, якія трэба ведаць, можна запомніць і ўтрымліваць у памяці чытаннем або слуханнем рэальнай цікавай інфармацыі. Я не захоўваю спісы слоў, якія я калі-то вывучаў. Калі я разумею сэнс слова падчас чытання, то паводле вызначэння я яго ведаю. Калі ж я не разумею сэнс слова, то я яго не ведаю, нават калі я яго вывучаў шмат разоў. У гэтым выпадку я зноў выпісваю яго і вывучаю. Людзі часта думаюць, што слова, на якое яны аднойчы выдаткавалі час, як быццам абавязаны ім чымсьці за іх намаганні. І нават калі яны забылі яго, то не павінны спрабаваць вывучыць яго зноў. Гэта стаўленне вельмі няправільнае, паколькі некаторыя словы, часта вельмі важныя словы, напрыклад, заменнікі і прыназоўнікі, запамінаюцца далёка не з першага разу. Я не запамінаю і не рэпетырую дыялогі. У рэальных размовах здольнасць разумець суразмоўцаў і імправізаваць, маючы шырокі слоўнікавы запас, ёсць значна больш важнай, чым уменне вымаўляць ідэальна завучаныя фразы. Мае суразмоўцы не чыталі дыялогі з майго падручніка і не будуць адказваць мне так, як я чакаю. На большасці з маіх моў я ніколі ні з кім не размаўляў, таму што мне гэта ніколі не было трэба. Але я рэгулярна выкарыстоўваю усе мае мовы, каб чытаць і слухаць, павялічваючы мой слоўнікавы запас. І калі мне спатрэбіцца на іх размаўляць, я проста запомню фразы і словы, патрэбныя для першых размоў. Важна, што я разумею тое, што мне людзі кажуць, і што ў мяне ёсць дастатковы пасіўны слоўнікавы запас, які стане актыўным, калі я пачну яго выкарыстоўваць. Большасць метадаў не падходзяць для ўсіх стадый вывучэння мовы. Прачытаўшы падручнік ці прайшоўшы курс у школе, вы часта не ведаеце, што вам рабіць далей. Маім метадам можна вывучаць мову ад нуля да любога ўзроўню, на які ў вас ёсць дастаткова часу і жадання. Нават чытаючы кнігі на роднай мове, я выпісваю і запамінаю словы, выкарыстоўваючы мой метад. Каб выкарыстоўваць мой метад, вам не трэба ніякіх матэрыяльных выдаткаў, акрамя ручкі і паперы. Вы можаце чытаць бясплатныя тэксты, слухаць песні і карыстацца слоўнікамі на інтэрнэце. Часцей за ўсё, гэта нават зручней, чым дарагія папяровыя падручнікі і слоўнікі. Для выкарыстання майго метаду вам не патрэбныя ніякія настаўнікі ці спецыяльныя вэб-сайты. Гэта проста пустая трата часу і грошай. Калі вы ў будучыні захочаце давесці сваю мову да дасканаласці, вы можаце папрасіць носьбітаў мовы крытыкаваць вас, як я прашу вас крытыкаваць мяне ў маіх відэа. Ва ўсялякім разе, тэарэтычныя веды аб мове вы можаце прачытаць самі ў граматыках, падручніках і артыкулах на інтэрнэце. А запамінаць словы, слухаць і прывыкаць да мовы вам усё роўна прыйдзецца самастойна. Навучыць гэтаму проста немагчыма. У маіх наступных відэа я растлумачу кожную з гэтых ідэй падрабязна ад агульнай філасофіі майго метаду да практычных канкрэтных саветаў. Дзякую вам за прагляд, калі ласка, падпісвайцеся на мой канал і пішыце каментары. Вялікі дзякуй!